Пришла пора сделать шаг вперед. Что у вас? Клас будущення. І хто яни? 10 ХБ2. Добре, показуйте. Ах, школа, школа. Усе мы памятаем цудоўныя школьныя гадзіны. Але ў школы ёсць недахоп. Там няма падзелу на ўзроўні, і таленавітыя дзеці павінны быць нараўне заставлены. Аднак у 16 стагоддзі чалавецтва выправіла гэту памылку і з'явіліся гімназіі. У гімназіі магчыма было апынуцца толькі здаўшы экзамены. Дзякуючы гэтаму вучні гімназіі былі значна разумнейшыя за школьнікаў. Аднак і сярод гімназістаў вылучаліся самыя таленавітыя. Ім ужо не хапала таго ўзроўня ведаў, якія яны атрымлівалі ў гімназіі. Вучоныя доўга шукалі адказ на гэтае пытанне. І вось, у 1989 годзе пры дапамозе ПТУ спецыяльна для такіх таленавітых вучняў быў створаны ліцэй ПТУ. Вышэйшай планкай сярэдняй адукацыі, дэмакратычныя настаўнікі, ускладненая навуковая праграма. Усе ўмовы для навучання і ўсяго каля 480 вучняў. Кожны сумленны чалавек жадае так навучацца. Аднак прагрэс не стаіць на месцы. І вучоныя пачалі думаць, як палепшыць умовы адукацыі ліцэістаў. Яны спрабавалі, памыляліся, выказвалі розныя думкі, праводзілі даследаванні, гублялі верны напрамак, але ніколі не здаваліся. І вось з'явіліся мы. Я не веру, што яны клас будучыні. Чаму менавіта ХБ, а не ФМ? На што яны здольны? Яны здольныя на ўсё. І нават прадказаць будучыню? Нават прадказаць будучыню. А он мне отвечает. И вы знаете, так нагло отвечает. Офигеть! Поглядите, што я знайшла. А где ты гэта знайшла, а? Мы вельмі сумленна рабілі уборку ў спартыўнай зале. Вось паглядзіце. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Так што гэта? Прароцтва. Калі настануць тыя часіны. Калі спадар Віталь уступіць у суполку «Єдиная Росія»,
і його почнуть кликати товариш Кириленко. Коли замест молекулярно-кинетичной почне існувати гноміко-кинетичне, а її винаходником стане Ігор Судешевич. Коли Дмитрий Константинович змінить свой репертуар. Тоді директором ліцея БДУ стане... Усім привітання! Слухайте, я тут десь купила своє сочинення. Ви його не бачили? Воно називається «Як я бачу ліцей у будущее». Вот оно! Упс. Ну, разумеется, яны ж такие талановитые дети. Поглядите на них. Хто? Яни? Так. І хто їм довірив гэты планшети? Хто? Але ж яни нам, як родные. Be happy, don't worry, be happy now. Раньше я была натуральной блондинкой. Розовые платьица, домики, машинка. Розовые туфельки, сумочка, собачка. Но захотелось перемен. Купила краски пачку. Эй, детка, я теперь брюнетка. Бежать бессмысленно, я стреляю метко. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you. Клас будучині, дали дітям цацку, а зараз що, понти пойдуть і все такое. Але ж нешта може і атрымаецца з гэтага експерименту. Ведаеце што? Гэтыя планшеты нічога сабе так, много всялякіх функцій. У мяне думка, трэба да гэтых планшетыстаў пайсці класным кіраўніком. Можа, мне планшет выдадуць, а? Чудненько. Огонь. Это энергетический выбор. И все равно я самый клевый. Так, а 10 ХБ2 у нас будет репетировать в 10 часов вечера.